Вы можете колькі заўгодна не верыць, што гэта расейцы наўмысна падбілі на Браншчыне аўтобус з беларускімі дзеткамі, каб уцягнуць Беларусь у вайну з Украінай. Вашая справа. Я не збіраюся нікога, ані ў чым пераконваць. Урэшце, ад таго, верыце вы ці не верыце, не ўваскрэсне забітая жанчына, якая суправаджала групу. І здароўя параненым дзеткам таксама не дадасца. Між тым, калі ўжо мы загаварылі пра веру, то хацеў бы вам нагадаць адзін біблейскі выраз. Хто пасее вецер, той пажне буру. Паводле традыцыі, штогод на фідер ловім самоў, што, праўда, які сезон, гэткі самы малюпасенькі, але абавязкова выпускаем. Все, пайшоў. Давайте. Пра Беларусь даўно гавораць як пра краіну, дзе ўсяго па два. Два сцягі і два гербы, Менск і Мінск, самаабвешчаны і абраная, праўладны і незалежны саюзы пісьменнікаў, Тарашкевіца і Наркамаўка, 25 сакавіка і 3 ліпеня. Ды пра што гаварыць? У нас нават і пачатак гітлераўскай вайны адлічваюць кожны на свой капэл. Ці то 1 верасня, ці то 22 чэрвеня. А вось хто скажа, ад якога моманту адлічваць, калі цяперашняя расійска-украінская вайна стала і беларускай? На рівні розвиток і військових Білорусь на рівні керівництва отримувала інформацію: закінчуйте допомагати русським. Історія з ретрансляторами не історія вчорашнього дня. Це довгий процес, за цим стоять жертви з боку виключно України. Технічно вони координуються і технічно вони допомагають враженню, більш точному враженню російськими і іранськими дронами українського суспільства. Ось що відбувається. Лукашенко отримав цю інформацію. Лукашенко повинен, окрім слів, демонструвати деескалацію, демонструвати не просто словами «я вибачаюсь». Його вибачаюсь, хай він залишить для себе. Воно не працює після першого дня початку війни. Надоечы ў цэнтры Берасця ўсталявалі чарговую інсталяцыю ваеннай тэматыкі – сцяг над Рэйхстагам. Два савецкія жаўнеры караскаюцца на нейкую тумбу з ляпнінай, пры гэтым той, который наверсе, трымае савецкі сцяг. Алюзія на вядомае фота Яўгена Халдэя «Сцяг перамогі над Рэйхстагам». Самае смешнае ў гэтай гісторыі тое, што стварылі гэтае самапальнае ўбоства, ад якога мясцовыя жыхары ў шоку, не прафесійныя скульптары ці хаця б студэнты якога-небудзь архітэктурнага каледжу, а звычайныя фасаднікі з баранавіцкай кампаніі «Карпарацыя дэкору», якія спецыялізуюцца на ляпніне з гіпсу і плястыку. Не, ну а чо, у нас жа цяпер галоўная не прафесійнасць і прадуманасць, а вайна, праўда? Усё гэтае пабедабесе на 9 траўня і 22 чэрвеня. Навязлівы да аскоміны генацыд беларускага народу. Бясконцыя інсцэнізацыі расстрэлаў мірных жыхароў клятымі немцамі і паліцаямі. Аўтаматы і дроны ў кожнай школе. Татальная мілітарызацыя ўсяго і ўсіх. Цягнікі і аўтапрабегі перамогі. Мярзотныя канцэрты розных запарэбрыкавых бацяняў камбатаў і афіцэраў з сэрцам пад прыцэлам. Блёк-пасты з пенсіянерамі-апалчэнцамі. Ну мы ж, беларусы, мірныя людзі, аніяк не можам нагуляцца ў вайнушку, так? Несмотря на каникулы, каждый день у этих ребят расписан буквально по часам. 3 года назад в деревне Глыбоцкая появился отряд юных пограничников. Командует им 14-летний Даниил Чуприс. Он проводит построения, тренировки и следит за соблюдением распорядка дня. На сегодняшний день у нас репортаж. После репортажа мы собираемся идти тренироваться, получается теоретическая подготовка, физическая подготовка с вооружением. Это добровольная инициатива школьников, которые летом приезжают на отдых в деревню. Сначала ребята сделали импровизированный блокпост и стали патрулировать окрестности. В вопросах безопасности страны маленькой помощи не бывает. От Глыбоцкого до Украины меньше километра. Ребята не раз слышали взрывы на той стороне границы, но это нисколько не напугало личный состав патриотической группы. Памятаю, калісьці даўно яшчэ ў юнацтве недзе прачытаў, што ў беларускай гісторыі не было аніводнага пакалення, якое б не зведала вайны. І што мы якраз можам стаць гэткімі першымі мірнымі. Ну што ж, аўтар таго сцверджання памыліўся. Вайна дацягнулася і да нас, і да нашых дзяцей.
Спачатку трывожным рэхам з далёкай Чачэніі, затым з Грузіі, яшчэ крыху і вось ужо зусім пад бокам, ва ўкраіне. Ну і неўзабаве у нас. Напад Расіі на Украіну з тэрыторыі Беларусі і ганебныя абстрэлы з-пад Мазыра і Гомля нашых паўднёвых суседзяў. Поўнае абслугоўванне крамлёўскіх акупантаў на нашых вайсковых базах і лётнішчах, шпіталях і санаторыях, заводах і фабрыках. Потым больш. Расійскія міны на Палессі і падарваныя на іх КДБшнікі, дроны і беспілётнікі, якіх у беларускім небе хіба ўжо больш, чым буслоў, якія час ад часу ўжо выбухаюць у нашых паселішчах. Тысячы беларусаў па абодва бакі расійска-украінскага фронту, сотні забітых і палонных. Дык у які момант вайна сталася звыклай часткай нашага жыцця? Настолькі звыклай, што бясконца бязмозглыя бацькі з Рэчыцы нават не падумалі пра тое, што выпраўляць сваіх дзяцей у адпачынак у расійскі Геленджык, які і сам, і дарога да якога знаходзяцца лічы ў прыфрантавой зоне, гэта тупа небяспечна. Ну вы ж самыя ўвялі вайну ў нейкі вар'яцкі культ. Вам жа ж толькі плястыкавага сцягу над Рэйхстагам у берасці не хапала. Дык няўжо ж у вашых галовах клёку не хапіла, каб трымацца ад вайны сапраўднай падалей і, галоўнае, берагчы сваіх дзяцей? Ну дзе ж вашыя мазгі, людцы? Сегодня у нас 16 июня 2026 года, и у нас первый завозной рейс в Крым по маршруту Витебск, Орша, Могилев. Сегодня пожелаем всем удачной дороги и хорошего отдыха. Ну і па скрыпту. Ці разумею я, што зварот мой, хутчэй за ўсё, марны і да сваіх адрасатаў наўрад ці дойдзе? Так, разумею. Тут жа ў нас большой праздник савецкага народу на носе. Пачатак вялікай айчыннай вайны, парады, салдацкая каша, па 100 фронтавых, чырвоныя гваздзікі, можам паўтарыць, чаго нам слухаць нейкага змагара з-за мяжы. Участок в кафе. Вот он. Да. Счет меня, да? Отведем, брат. Ну што ж, зато я ведаю, што гэтыя мае словы пачуеце вы, шаноўныя, каго ані ў чым пераконваць не трэба. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. І няхай вайна і плястыкавая, і сапраўдная абміне ваш дом.